У Беларусі зноў абнавілі спіс артыстаў, чые песні нельга выконваць ні на канцэртах, ні нават у караоке. І там ёсць сюрпрызы. Раней забароненых артыстаў было менш, пару гадоў таму каля 80, потым 160, а цяпер іх ужо 179. Спіс выглядае дзіўна. Адных дадалі, іншых нечакана прыбралі. Напрыклад, са спісу знік гурт «Дай дарогу», затое дадалі шмат новых імёнаў, у асноўным расейскіх: Кармен, Эльван, Гарак Сукачоў, спявачкі Слава, Анжеліка Варум і іншыя. Шмат у спісе беларусаў ад Ляпіса Трубяцкога, Крамбамбулі, НРМ, Нейрадзюбеля, да Навібэнд, Лайтсаунд, Юзеры і Цімы беларускіх. І тут самае цікавае. У спіс трапілі не толькі тыя, хто супраць вайны ці ўлады, як Noise MC, Оксимирон, Фейс, Монеточка, але і тыя, хто адкрыта падтрымлівае Расію. Там ёсць Баскаў, Ума Турман, тая ж Слава. Усе яны топяць за вайну. Ёсць і іншыя імёны: Лэйдзі Гага, Рамштайн, а таксама украінскія артысты, напрыклад, Алёна і Акіян Эльзы. Да таго ж поўная блытаніна. Некаторыя артысты паўтараюцца некалькі разоў, памылкамі або пад рознымі імёнамі. Таму выглядае, што спіс складалі хутка і без асаблівай логікі. Чыноўнікі нібыта рабілі на свой густ.